Свет поўны сюрпрызаў і таямніц. Ой. О, добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я толькі што апошнія радкі дачытаў. І на гэта маё запланаванае чытанне на лета скончана. Добрый вечер, сябры, прывітанне, Буслік. Прывітанне, Данік. А ты чаму такі запыханы? Ды мы з хлопчыкамі ў двары ў баскетбол гулялі. Павіншуй мяне, моя каманда выйграла. Віншую! Дзякуй, а ты што робіш? Ужо нічога. Кніжку вось дачытаў. Ну, таксама добрая справа. Я слова сабе даў, што за лета ажно 3 кніжкі аселю і кожны дзень па 5 старонак чытаў. І атрымалася слова стрымаць? Атрымалася! Малайчына, Буслік, можаш з сабой ганарыцца. Я і ганаруся, нібы я прызавое месца на спаборніцтвах заняў. Прыемна такое адчуванне перамогі. А так і ёсць, ты ж хацеў пабегаць, у футбол паганяць. Але ты старанна чытаў, бо слова сабе даў. Было такое, і не адзін раз. Вось ты атрымаў перамогу сам над сабой. Слова сабе даў і ўзнагароду атрымаў. Узнагароду? Якую яшчэ ўзнагароду? Нічога я не атрымаў. Я ўпэўнены, Буслік, што хуткасць і якасць твайго чытання значна павялічыліся. Чым не ўзнагарода за твае намаганні? І праўда, я ўжо амаль не чытаю па складах. Хочаш, прадэманструю? А давай. Возьмем, вось, напрыклад, вось гэтую кнігу. Ось. Так, Буслік, чытай. А мы з дзяўчынкамі і хлопчыкамі будзем цябе слухаць. Так. Угу. Лесавік у беларускай міфалогіі, уладар лесу і усяго, што ў ім. Цудоўна, добра чытаеш, Буслік. Я гэта і сам заўважыў. Нават з такім цяжкім і незразумелым словам справіўся. Міфафалогія. А што гэта такое, Данік? Міфалогія. Міфалогія. Ну, як табе растлумачыць? Ну, вось глядзі. Раней у старажытныя часы людзі не ведалі столькі, колькі ведаюць зараз. І ўсё здавалася ім таямнічым і загадкавым? Так, яны думалі, што існуюць духі, якія ім дапамагаюць, ці, наадварот, шкодзяць. А людзі не спрабавалі з імі пасябраваць? Ну, вядома, спрабавалі. Гэта былі спецыяльныя рытуалы і танцы ля вогнішча. А гісторыі пра гэтых таямнічых істот людзі таксама прыдумывалі і расказвалі адзін аднаму? Правільна. Напрыклад, лесавік, пра якога ты пачаў чытаць. Лічылася, што ён умее спяваць без слоў і гучна пляскаць у далоні. А ў лесе ўсе звяры і птушкі яго павінны слухацца. Гэта безумоўна. Ён жа там самы галоўны. А яшчэ у міфалогіі беларусаў ёсць персанаж Пушчавік. Пачакай, Данік, давай я сам паспрабую здагадацца. Лесавік – гаспадар лесу, а пушчавік – гэта гаспадар пушчы? Так, у нас ёсць і Налібокская, і Ружанская, і Белавежская пушчы. І там уладарыць пушчавік? Раней людзі лічылі, што ён хаваецца ў самых дальніх закутках пушчы, але калі надыходзяць маразы, ён правальваецца пад зямлю. Ого! І цэлую зіму яго няма? Няма. Але з надыходам вясны пушчавік выбіраецца з-пад зямлі, каб зноў уладарыць у пушчы. Усё гэта казкі, я не веру. Ой, ты чуў гэта? О, нешта звалілася. Хтосьці там ёсць. Ды нікога няма. Мы з табой адны, Данік. А я ўсё ж такі пагляжу. Ой. Ну і Данік. Ужо ж вялікі, а ў розных прыдуманых персанажаў верыць. Эў, ты што гэта ў чужым пакоі гаспадарыш? А вось і не ў чужым. Я тут жыву і за парадкам сачу. Ой, хтосьці гаворыць, што ў калыханцы таксама жыве. Уяві, Буслік, я яго бачыў і нават пагутарыў з ім. З кім? З калыханачным дамавіком. Ёсць такі ў міфалогіі персанаж, гаспадар дому. А чаму тады я ніколі з ім не сустракаўся? Справа ў тым, што ў дамавікоў ёсць правілы не паказвацца на вочы жыхарам дома. А наш паказаўся? Проста ён быў упэўнены, што мы з табой занятыя і ў суседнім пакоі ніхто не з'явіцца. А ты ўзяў і ціхенька з'явіўся? Так.
А на кого ён падобны наш калыханачны дамавік? Мне здаецца, на нашага топу маленькі, калматы, даволі смешны. А ён не шкоднік? Што ты, наадварот, лічыцца, што дамавікі дом і гаспадароў ахоўваюць. Толькі іншы раз могуць пажартаваць. Напрыклад, Ну вось, возьмі якую-небудзь рэч, а ты будзеш шукаць. дык можа гэты дамавік мой мячык узяў? А ты папрасі яго вярнуць. Я? Вельмі проста, ласкава і ветліва. Паспрабую. Дамавічок, дамавічок, вярні, калі ласка, мой мячык. Ні адказа, ні мячыка. Ты ўсё прыдумаў пра дамавіка. Яго не існуе. Мой мячык. Бачыш, дамавічок пастараўся, а ты не верыў. Што трэба сказаць? Дзякуй, дамавічок. А хочаш, мы табе і мульцік пакажам? Вядома, хоча. Хто ж ад мульціка адмаўляецца? Ой, так мне хочется развітвацца, але трэба. Мы будем спаць, а дамавічок будзе спакойна ў пакоі нашы рэчы на месцы складваць. Не, буслічак, кожны сам павінен сачыць за парадкам, бо дамавічок разлуецца і ўсе цацкі пахавае. Ну добра, я буду дамавічку дапамагаць за парадкам сачыць. Ну, вось такая прапанова, думаю, яму спадабаецца. Добрай ночы, сябры. І незвычайных казачных усім прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.